Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І падзеі не заўсёды прыемныя, ну, на жаль, нават часцей не вельмі прыемныя, і гэта ўсё. І самае галоўнае, дзе шукаць выйсця з гэтых непрыемных сітуацый, мы абмяркуем з першым дарадцам Святланы Ціхановскай, Франакам Вячоркам. Добрый дзень, Франак. Добрый день. Ну, Франак, усе ведаюць асноўную нагоду, з якой вот мы зараз сустрэліся, і так супала, што мы нават затрымалі нават наш эфір, пачатак эфіра з-за таго, што ты быў у пэўных структурах афіцыйных, дзе гэтыя праблемы звязаныя з беларусамі, з беларускімі аўтамабільнымі нумарамі, заездам, праездам і ўсё такое спрабаваў вырашыць. Апішы, калі ласка, тваё бачанне сітуацыі, што вось сёння адбываецца ў гэтым накірунку санкцыйнага, так бы мовіць, ціска захада на Лукашэнку, пад які патрапілі звычайныя беларусы. Краіны ў развязу дамовіліся спыніць імпорт аўтамабіляў у Расію з боку еўрапейскага звязу, таксама закрыць лазейкі ў абыходзе санкцый, якія выкарыстоўваюцца рэжымам Лукашэнкі і Расіі. Яны ўвялі дастаткова такія усеабдымныя абмежаванні на імпорт і экспорт тавараў, але як такі collateral damage сталі і беларусы, і уезд беларускіх аўтамабіляў. Паводле рэгуляцыі еўрапейскага звязу краіны ў развязу абмяжоўваюць уезд на расійскіх і беларускіх нумарах у гэтыя краіны, але гэтай пастановай прадугледжаны таксама магчымае выключэнне. Аднак гэта прапісана дастаткова неканкрэтна і дастаткова неясна, што пакідае таксама глебу для розных трактовак і інтэрпрэтацыяў. І таму зараз у нас ёсць нейкая прастора, каб адваяваць выключэнне для беларускіх грамадзянаў, якія ўязджаюць на беларускіх нумарах у Літву, Латвію, Эстонію і у Польшчу. І кожная краіна, пакуль з гэтых чатырох, яны маюць розную выкананне гэтых рэгуляцыяў. На дадзены момант Польшча, яна забараніла ўезд на беларускіх машынах не ўласнікам, толькі ўласнікі могуць уязджаць. Латвія забараніла ўезд усім, але вось гадзіну таму назад я гаварыў з міністэрствам замежных справаў больш за гадзіну, каб знайсці нейкія іншыя вырашэнні, але ў іх свая трактоўка і ў іх свае ўнутраныя правілы, што такое кампетэнтныя органы, якія вырашаюць. Літва ўвяла з адтэрміноўкай на 1 месяц, то бок да 16 жніўня беларусы на беларускіх нумарах могуць уязджаць у Літву. Эстонія ўвяла, але зараз разглядаюць магчымасць гуманітарных выключэнняў. Паколькі 4 краіны дамовіліся сінхранізаваць сваю палітыку ў дачыненні да мяжы развязу усходняй мяжы, яны ў бліжэйшыя тыдні будуць дамаўляцца, якое кампраміснае рашэнне можа быць. І тут наша задача беларусаў гэта адваяваць як можна больш палёгкаў для беларускіх грамадзянаў. Ясна, што мы абмежаваныя вось гэтай рамкай еўрапейскага звязу і рэгуляцыямі, якія еўрапейскі звяз прыняў на цэнтральным узроўні, але ў межах гэтых абмежаванняў, гэтых рэгуляцыяў проста выкрыць як можна лепшыя умовы для беларусаў. У любым разе яны зараз нашмат лепшыя, чым там для расейцаў, чым для іншых нацыянальнасцяў і грамадзянаў іншых краінаў. Напрыклад, там Літва ўвогуле не пускае расійскіх грамадзян на сваю тэрыторыю. І пасажырскі транспарт, тым больш там немагчыма праехаць нікому у Літву. Але тое, што аўтамабілі з беларускімі нумарамі абмежаваныя, гэта все-таки па пэўных катэгорыях грамадзянаў б'е. Ясна, што сярод тых, хто прыязджае і ў Літву, і прыязджаў у Польшчу, і Латвію, вельмі шмат тых, хто гандлявалі гэтымі машынамі. Але я думаю, што дамовіцца пра нейкія выключэнні, нейкія палёгкі для тых, хто едзе наведаць родных па прыватных справах, проста выехаць з Беларусі, ну і само собой па гуманітарных прычынах, хаваючыся ад рэпрэсіяў, гэта мы павінны дамагчыся. Ну вось глядзім, ёсць пытанне ад нашага гледача пад такім ананімным, скажем так, неймам, але пытанне правільнае. Спрабую прыдумаць, якім чынам гэтая забарона робіць дрэнна хунце
і пакуль не магу дадумаць. А вось сапраўды вось гэтая забарона, я разумею імкненне неяк все ж таки націснуць на рэжымы як пуцінскі, так і лукашэнкаўскі, але вось гэтая канкрэтная забарона заязджаць на беларускіх нумарах, на машинах, вот як яна робіць дрэнна Лукашенку, памагатым Лукашэнкі, яго кашелькам ці яшчэ кому-нибудь. Ну яны ў любым выпадку, калі ім трэба і ёсць магчымасць, поедуць на дыпламатычных нумарах, на якія пад забарону не трапляюць. Як вот что гэта робіць? Ну вот якім чынам это можа ударыць по менавіта рэжыму? Тут наўпрост што па кім ударыць, гэта па шараговых беларусах, не? Я таксама не могу зразумець, па кім яна ударыць, але конечно гэтае абмежаванне гэта 3% ад іншых, ад усіх абмежаванняў, якія ўведзены, все-таки там 95% гэта б'е па рэжыме, і па гандлі рэжыму, і па тых структурах прыбліжаных да Лукашэнкі. Але вось гэтыя пару пунктаў у рэгуляцыі еўразвязу, якія закранаюць менавіта беларусаў, і нам трэба іх адваяваць все-таки да нашу карысць. Тое, што дыпламатычныя нумары, мы таксама падымалі гэтае пытанне, яны не могуць забараніць гэта па венскіх дамовах, па міжнародных дыпламатычных дамовах. Таму сапраўды у тэорыі уласнікі там дыпламатычных нумараў могуць праехаць, але нас запэўнілі прадстаўнікі МЗС, што нават уласнікі дыпламатычных машын, калі бачна, што гэта ідзе злоўжыванне, што гэта там нейкія алігархі, памагатыя рэжыму, саўдзельнікі ў рэпрэсіях, то яны не будуць іх пускаць на тэрыторыю еўрапейскага звязу. То бок таксама гэта індывідуальна будзе прымацца рашэнне наконт уезду дыпламатычных машын. Ці б'е гэта па рэжыме? Я думаю, што ў асноўным не б'е. Конечно, там былі арганізаваныя схемы вот правозу машынаў індывідуальнымі асобамі, якія потым перавозіліся ў Расію. І сапраўды 1000 аўтамабіляў так правозіліся кожны месяц праз еўрапейска-беларускую мяжу. Але здаецца, што гэтае абмежаванне ўжо спынілі, закрылі гэтую лазейку. Чаму б не дазволіць тады прыватным беларускім грамадзянам, якія ездзяць па прыватных справах, пабачыць родных, праязджаць праз беларуска-еўрапейскую мяжу. Ну, зараз мы, карацей, скаваныя вось гэтымі рэгуляцыямі, і ну, трэба адбівацца наколькі магчыма, і тут важны і голас беларусаў, таксама, каб быў пачуты, важная медыя ўвага. Памятаем, што грамадская думка у еўрапейскіх краінах, яна не на нашу карысць у цэлым. І ў Літве, і ў Польшчы, і ў Латвіі бальшыня падтрымліваюць гэтыя забароны, у тым ліку для прыватных грамадзянаў Беларусі. Таму нам, беларусам, трэба паказваць, што мы не рэжым, што мы падтрымліваем Украіну, што мы супраць Расіі, калі мы хочам, каб для нас былі прэферэнцыйныя ўмовы. Франак, калі прайсціся па канкрэтных кейсах, канкрэтных краінах вось у гэтай сітуацыі, самая складаная сітуацыя, наколькі вось я разумею з тваіх словаў, это Латвія. Ты кажаш, што вы там ужо вялі перамовы, спрабавалі нейкім чынам знайсці паразуменне, пакуль не. Чаму не знаходіцца паразуменне, якая аргументацыя, і з кім вёў перамовы, вот там ці гэта быў ты, ці это была Светлана Тихановская, ну ці хто там ад офіса Дымсіл? Ну тут калектыўная праца, вялікую працу робіць Павел Латушка-Інау, кабінет накіраваў заяву і звароты ў міністэрстве. Была сустрэча ў Польшчы з віцэ-міністрам Душчыкам у панядзелак таксама па гэтым пытанні. Я так вяду перамовы збольшага з палітычнымі дырэктарамі і намеснікамі міністраў па практычным вырашэнні. З Латвіяй Латвія не самастойна прыняла гэтае рашэнне і прыдумала гэтае абмежаванне. Гэта мытня, якая проста выконвае рэгуляцыі еўрапейскага звязу. Мытня не думае пра палітычныя наступствы, не думае пра парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, это не іхняя задача. Мытня проста выконвае. І таму, калі мытня публікуе нейкія халодныя рэлізы, это не значыць заўжды, што это пазіцыя ўраду ці дзяржавы. Пасля мытні ўжо каментуюць палітыкі, якія тлумачаць, як гэта будзе працаваць, і якім чынам магчымыя рызыкі і наступствы там для грамадзянаў і для двухбаковых адносінаў будуць закранутыя. Так вось, менавіта на гэтым этапе і на гэтым узроўні мы абмяркоўвалі, што можна зрабіць у сітуацыі, як можна удакладніць гэтыя абмежаванні альбо палепшыць.
Ну прасцей кажучы, выбачай, что я перабіваю, прасцей кажучы, атрымліваецца такая сітуацыя, ты вось па сваіх каналах выходзіш на палітычныя, ну нейкіх палітычных суб'ектаў, будь то там на міністры, намеснікі міністр, палітыкі, і кажаш, ну вот шановныя там партнёры, трэба неяк вырашаць этая сітуацыя. Мы згодныя, бо гэта палітычна как бы, ну можа быць не вельмі правільна, но мытня мы не можем ёй загадаць. А мытня кажа, а я нічога не ведаю, вот у мяне ёсць документы еўразвязу, і поэтому вы палітыкі самі там палітычныя свае там размовы вядзіце, а мы будем выконваць, что на паперцы написано, і все. То есть вот так вот упираецца, я разумею, і вы нічога не можете зрабіць. Зрабіць мы можем заўжды, няма нічога невырашальнага, заўжды любую палітыку можна памяняць. Пытанне, колькі гэта патрабуе намаганняў, высілкаў і зменаў. У выпадку з еўрапейскімі рэгуляцыямі, каб іх памяняць, трэба згода ўсіх краінаў чальцоў еўрапейскага звязу. І, як правіла, гэта займае нейкі час. Напрыклад, каб удакладніць зараз цяперашнія існуючыя рэгуляцыі, нам трэба дачакацца, калі зноў збяруцца Еўрапейская рада, збяруцца палітычныя дырэктары міністэрстваў, і яны змогуць абмеркаваць наступствы выканання гэтае рашэння. Другое, што можа быць, гэта калі будзе дадзенае нейкае правовое тлумачэнне тых фармулёвак, якія ў гэтых рэгуляцыях выкладзены. Таму што нават урады яны па-рознаму счытваюць гэтыя абмежаванні. Мытня падпарадкоўваецца рэгуляцыям. Рэгуляцыі вызначаюцца чыноўнікамі і палітыкамі. Мы не можам паплываць на мытню, але можам паплываць на чыноўнікаў і палітыкаў. І тут ёсць два варыянты: альбо мяняць палітыкі прапісаныя, альбо дамаўляцца з чыноўнікамі пра больш дакладную альбо іншую рэалізацыю гэтых палітыкаў. Ну, вось так это працуе. Просто это вельмі складаны працэс, ён адцягнуты ў часе. Не на ўсё мы ўплываем. Можа быць, беларусам там здаецца, што можа там з адным чалавекам паразмаўляць. Вот Ціхановская прыехала ў Латвію, там пагаварыла з прэм'еркай міністркай, все вырашылася. А можа быць, гэтыя абмежаванні, якія там праз 2 тыдні уводзяцца, можа быць, і міністрка да іх не мае дачыненняў у тым той справы. І тут потым ідзе вот это доўгі бюрократычны працэс узгадніць паміж рознымі органамі і інстытутамі, каб гэтая палітыка была цэласная. Ну так, я уже читал у комментах такое, ну как бы не тое, что абурэнне, а здзіўленне, маўляў, того, дык вой же ж толькі што Ціхановская была ў Латвіі, нібыта дамовілася, нібыта ішла размова ў тым ліку про тое, каб вот, ну, да беларусаў добра ставіліся, улічвалі іх інтарэсаў, толькі з'ехала, і праз колькі часу уведзеныя такія канкрэтныя санкцыі. Як же ж так? Ну, нам трэба просто прыняць рэальнасць новую, што нам пастаянна давядзецца сутыкацца з абмежаваннямі. Тое, што робіць Лукашенко, яно не спрыяе, не дапамагае ні грамадскай думцы ў іншых краінах у стаўленні да беларусаў. Беларусы прымаюць як пагрозу. Лукашенко правакуе пастаянна нашых суседзяў на больш жорсткія меры, на абарону мяжы, на мілітарызацыю, сам праводзячы вучэнні на еўрапейскай беларускай мяжы пастаянна, рэгулярна. І нам пастаянна трэба будзе даказваць, што мы не рускія, што мы не лукашэнкаўцы, абмежаванні будуць пастаянна гучаць у публічнай палітычнай прасторы. І тут ад нашай актыўнасці залежыць, каб ад гэтых абмежаванняў адбівацца. І просто гэта новая рэальнасць, новая нармальнасць, з якой трэба мець справу. Тут нам трэба быць беларусам адзінымі, не губляць як бы упэўненасць, настойваць на сваім, абараняць свае інтарэсы, наколькі это магчыма. Зразумець таксама і прыняць, што ў іншых краінах могуць быць іншыя нацыянальныя інтарэсы. Зразумець, што пытанне бяспекі зараз важнейшае за пытанне там нават правоў чалавека ў Беларусі для іншых краінаў. І мы гэта ўжо бачым на працягу 2 гадоў. Просто ў гэтай новай рэальнасці мы працуем, якая нам не спрыяе, але ну працуем з тым, што маем. Франак, я вярнуся вось да канкрэтных кейсаў. Ну просто людзі шмат пытаюцца, як што рабіць. І калі Літва, вот ты ад самага пачатку сказаў, што ад заўтрашняга дня уводзяцца таксама вось гэтыя абмежаванні, гэтыя правілы, але вы дамовіліся, што на месяц ідзе адтэрміноўка і на беларускіх нумарах, але калі уладальнік беларус за стырном едзе, то пропускаюць. Што трэба, ці магчыма дамовіцца, каб гэтая часовая на месяц адтэрміноўка яна была працяглая, пастаянная? Ну то есть вот што рабіць у гэтай сітуацыі? Што вы будете рабіць в этой сітуацыі? Якая перспектыва?
Это вельмі добрае пытанне, таму што для гэтага трэба пераканаць усе 4 краіны да супольнай пазіцыі. Краіны маюць паміж сабою згоду, што па любых пытаннях мяжы павінна быць узгодненая скансалідаваная палітыка. І таму нам трэба з кожнай краінай дамовіцца, каб было максімальна выключэнняў для беларусаў і каб яны былі максімальна працяглымі. Знайсці у межах гэтай прававой рамкі, якую вызначыў еўрапейскі звяз, такую прастору, якая дазволіць беларусам на беларускіх нумарах уязджаць у гэтыя краіны. Кожная краіна мае зараз розную пазіцыю і рознае стаўленне выканання гэтай палітыкі, як я сказаў. Яны ўсё роўна будуць дамаўляцца на нейкі кампраміс. Які это будзе кампраміс, мы пабачым. Я думаю, што вось гэты месяц, які Літва дала, это вось той час на знаходжанне кампрамісу. Я не думаю, што ён будзе ў бок абсалютнае змякчэнне ці адмены гэтай забароны. Ўсё роўна абмежаванне будзе існаваць. А як мінімум нам трэба дамовіцца на гуманітарныя калідоры, каб па гуманітарных прычынах маглі людзі ўязджаць. Дакладна змогуць уязджаць тыя, хто маюць можна будзем тут удакладняць па якіх прычынах. Карацей, будзе шэраг катэгорыяў людзей, якія, спадзяюся, змогуць уязджаць таксама на беларускіх нумарах. Ёсць дакладная дамоўленасць, што будзе лёгкая перарэгістрацыя транспартных сродкаў на тэрыторыі еўрапейскага звязу, тых, хто хоча беларускія нумары памяняць на еўрапейскія. Але мы разумеем, што гэта не пасуе тым беларусам, якія ўнутры краіны жывуць, праводзяць большасць часу. Ну, вось так цяпер это выглядае. Мы працягнем гэтую тэму. Я просто, можа быть, ты ведаеш, як там это ўсё прапісана ў санкцыйным дакуменце. То есть вот што рабіць тым беларусам, якія ўжо знаходзяцца ў краінах там вот этой альбо Балтыі, альбо Польшчы з машынамі на беларускіх нумарах, што ім рабіць у гэтай сітуацыі? Ну, тым, хто мае від на жыхарства ў краінах развязу, найпрасцей за ўсё. І гэта якраз закране магчыма ў меншай ступені лёгка перарэгістраваць машыны на еўрапейскія нумары, калі яны вам належаць. Ну, я думаю, што праблема менш за ўсё. Яшчэ меншая праблема, напрыклад, калі ёсць у сям'і, напрыклад, грамадзяне еўрапейскага звязу, і калі нейкія сваякі, не грамадзяне еўрапейскага звязу, хутчэй за ўсё, якія ездзяць у Беларусь, але блізкія сваякі з сям'і, сямейнікі, яны змогуць прыязджаць, перамяшчацца праз мяжу, у тым ліку на машынах з беларускімі нумарамі. Што рабіць? Перарэгістроўваць, хутчэй за ўсё, нумары, тут іншага варыянту няма. То есть нават у тым выпадку, калі вы зараз дамовіцеся на пэўныя там адтэрміноўкі ці там, скажем, для беларусаў, каб былі нейкія выключэнні, ўсё адно твоя парада лепш для тых, хто мае аўтамабілі з беларускімі нумарамі на тэрыторыі вось краін Польшчы, Літвы, Латвіі, Эстоніі і маюць там, скажем, ВНЖ там ці там карту побыту там ці яшчэ што-небудзь, лепей перарэгістроўвацца. Я думаю, што так, цягам 3-6 месяцаў лепш перарэгістраваць, таму што абмежаванні мякчэйшымі не стануць. Яны ўсё роўна будуць дзейнічаць і ўсё роўна будуць узнікаць праблемы з беларускімі нумарамі. Добра, тады вернемся да вось гэтай тэмы. Як ты сказаў, што лепей ўсё ж таки паміж усіма 4 гэтымі краінамі знайсці нейкае паразуменне, каб яны прынялі нейкае супольнае рашэнне. Якім чынам гэта можна зрабіць? На якой платформе? Вот як это трэба неяк сабраць нейкую, я не ведаю, там не конференцию, но нейкі там круглы стол. Ну неяк жа ж трэба іх агулам сабраць, каб усім прагаварыць. Ці як гэта лепей зрабіць? Я, дарэчы, вось сёння была такая навіна про тое, што Святлана Ціхановская заўтра ўжо, і наколькі я ведаю, ты таксама вылятаеш, бярэ ўдзел у саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці, якая пройдзе 18 ліпеня у Великабрытаніі, і там бяруць удзел 46 лідараў еўрапейскіх дзяржаў. Ну, я так разумею, будуць і лідары той же самой Польшчы, Літвы, Латвіі, Эстоніі. Магчыма, там вось зараз, вот заўтра на пляцоўцы гэтага саміту, ну, неяк так узняць гэтае пытанне, паспрабаваць вырашыць яго. Так, такі план.
коротко, но ясно. Добра, а слухай, давай вот яшчэ вернемся. Буквально днями была таксама інфармацыя про тое, что Роберта Мецола згадала Святлану Тихановскую у сваім выступе з нагоды яе Роберты пераабрання на пасаду прэзідэнта Еўрапейскага парламента. Мне вельмі прыемна, что прэзідэнтка Еўрапейскага парламента узгадывае от лідарку дэмакратычных сілаў Беларусі Тихановскую у сваёй прамове. Гэта азначае, што яны на кантакце, яны ў добрых адносінах. Ну і ўвогуле і Святлана Тихановская і там і Латушка, іншыя лідары дэмакратычных сіл вельмі часта бываюць на мерапрыемствах на вось гэтых еўрапейскіх пляцоўках. Загадзя не было вядома, што вось гэта ўсё нас чакае, як абмежаванні на вываз увоз гэтых тавараў, тысячы адзінак, што прывяло да нейкага калапса на мяжы ў пэўныя дні, калі там давялося выгружаць сумак, калбасы, сокі і ўсё астатняе, і да вось сённяшняй сітуацыі з нумарамі. Не, я думаю, что гэта розныя трэкі. З аднаго боку, саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці, ён прысвечаны хутчэй прамоцыі еўрапейскіх каштоўнасцяў, пашырэння еўрапейскай прасторы. Тут хутчэй ідзе гаворка пра суб'ектнасць Беларусі, таму што у еўрапейскай палітычнай супольнасці Беларусь не удзельнічае. Там удзельнічае Азербайджан, там удзельнічае Грузія, Арменія, Молдова, удзельнічаюць балканскія краіны, але не запрошаная Беларусь афіцыйна. І удзел другі год запар Святланы Тихановскай — гэта своеасаблівае прызнанне дэмакратычнага народу як асобнага суб'екту ад лукашэнкаўскай дзяржавы. І тут ёсць галоўны прыярытэт — это пагаварыць, як інтэграваць будучую Беларусь пасля пераменаў у еўрапейскую прастору, і гэта як пашырыць еўрапейскія каштоўнасці, каштоўнасць свабоды, дэмакратыі сярод беларусаў цяпер. Таму гэта не саміт, які прысвечаны абмеркаванню санкцыяў, абмежаванняў там ці падтрымцы грамадзянскай супольнасці, але на білатэральных сустрэчах гэта пытанне можна само сабой трэба падымаць. Таксама як і саміт НАТО, ён прысвечаны абароне, бяспецы ў рэгіёне, і там Беларусь бачыць хутчэй праз прызму лукашэнкаўскіх пагрозаў, ядзернай зброі, там міграцыйнага крызісу, канцэнтрацыі расійскіх войск. А таму кожная міжнародная падзея яна мае рознае вымярэнне, і ў розных аспектах ідуць дыскусіі. У выпадку з гэтымі абмежаваннямі, я думаю, што для заходнікаў гэты ціск на Расію цяпер праз санкцыі, ізаляцыя Пуціна, устрыманне расійскай агрэсіі, яно з'яўляецца абсалютным прыярытэтам, як і падтрымка Ўкраіны. І яны пытанне Беларусі трымаюць у галаве, але паколькі оно не з'яўляецца прыярытэтам, вельмі часта пытанне падтрымання беларускага грамадства кладзецца ў ахвяру пытаннем бяспекі. Таму зноў жа мы бачым са сваёй перспектывы праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы ці пераабмежаванне, а яны бачаць у першую чаргу пагрозы, якія сыходзяць ад лукашэнкаўскай Беларусі. І вось як нам тут знайсці баланс у гэтых прыярытэтах, што важней? Для іх важней ізаляваць Лукашэнку і Расію, пакараць іх, а для нас важней падтрымаць беларускі народ, знайсці правільны баланс у гэтым усім. Гэта здача на кожнай сустрэчы, на кожных перамовах. Сёння, я кажу, сёння, учора, пазаўчора вельмі складаныя дні у сувязі з гэтымі абмежаваннямі. Гэта не першы раз у нас такія выклікі. Памятаеце, калі абмяркоўваліся абмежаванні Літвой супраць беларусаў, і тады ўдалося гэта адбіць збольшага, і абмежаванні былі ўведзеныя. У 22-м годзе у нас было некалькі дзён вельмі складаных, калі Еўразвяз разглядаў поўны візавы бан супраць беларусаў. Было такое абмеркаванне, каб проста спыніць выдаваць любога тыпу візы для беларусаў. І гэта ўдалося адбіць. Я думаю, што мы ўжо шмат што адбілі. Ўсё роўна розніца устаўлення да беларусаў і да расейцаў аграменная існуе. Але вось гэтая тэндэнцыя, што ўсё роўна нас працягваюць штурхаць разам з расейцамі. Мы разумеем, што это праз Лукашэнку. Это не таму, што хочуць беларусам адпомсціць, это праз дзеянне Лукашэнкі. Яна проста вельмі трывожная, і яна, вядома, стамляе трохі. Таму што замест таго, каб думаць, як зрынуць рэжым,
мы трацім столькі часу на тое, каб адбіваць вот інтарэсы беларусаў і каб гэтае абмежаванне на менш тычыліся нас. Вот такая моя рэфлексія і эмоцыя. Ну да, так эмацыйна, але ты мнеш, вот я ўсё ж таки вярнуся, вось гэты калі планавалася і распрацоўваўся гэты сёмы пакет еўрапейскіх санкцый. Ну я ж подозраю, что вы ўсё ж таки былі ў курсе, может быть нават бачылі яго проект вот гэтага пакета, ці не было ну нейкага так, ці не спрабавалі з вами кансультавацца, ці может быть вы, атрымаўшы гэты проект, сказали: ну хлопцы, дзяўчаты, паглядзіце, ну вось гэтыя пункты, ну это бязглуздзіца, по рэжыму не ударыць, а по шараговых беларусах конкретно давайте нешта мяняць. Вот была такая магчымасць? Ну, мы не маем дачынення да рэдагавання тэкстаў пастановаў і рэгламента еўрапейскіх. Ну, з намі, канешне, раіліся па асноўных пытаннях, і ўдалося вельмі шмат пунктаў адбіць. Все-таки вялікая колькасць абмежаванняў, якія мусілі тычыцца і беларусаў, і беларускіх грамадзян, яны не трапілі ў гэты рэгламент. Але, як мы бачым, не ўсё. Потому что вось гэты пункт конкретно про уезд аўтамабіляў і там допускаюцца выключэння, яно выглядала як кампрамісны падыход, які дазваляе беларусам уязджаць, а пры гэтым закрывае ўсе лукашэнкаўскія тракі, гэтыя гандлёвыя схемы. Але мы бачым, што не ідэальна. Ён спрацоўвае пакуль што і ўсё роўна ён закранае нашых грамадзянаў. Ну, Паглядзім, як нам удасся зараз карэктаваць. Конечно, у развяза свае інтарэсы, зараз свае прыярытэты. Яны прыслухоўваюцца, конечно, яны шмат дапамагаюць. А тут уже зараз можа быць так гучыць такое ўспрыманне, што развяз увогуле перастаў падтрымліваюць у вялікай ступені. І выдачай візаў, вялізная колькасць візаў все-таки выдаецца. І па працэнтах адмоваў беларусы маюць адзін з найніжэйшых паказчыкаў у свеце у атрыманні шенгенскіх візаў. І выдаюцца ВНЖ. Я пісаў у Фейсбуку недавно, што самая вялікая колькасць выдадзеных ВНЖ замежнікам пасля Украіны гэта беларусы за апошнія гады. І яно так і застаецца дагэтуль. Дапамагаюць грамадзянскай супольнасці, рэпрэсаваным, вялікі пакет дапамогі, у тым ліку на падтрымку там былых палітвязняў, праз праваабаронцаў, выдзяляўся і культуру. То бок шмат чаго робіцца карыснага і патрэбнага. Але, на жаль, вось гэтыя ўсе добрыя карысныя рэчы вельмі часта перакрэсліваюцца такімі памылкамі, якія часам выпадкова трапляюць і просто б'юць за наших па наших людзях. І тады ўсё добрае, яно не заўважаецца, мы звяртаем увагу на тое, што кепска прадумана і не падрыхтавана. Так, вельмі актыўна патрабуе Евгенія, каб я спытаўся у Франыка, за чый кошт фінансуецца ахова Ціханаўскай. Мне не трэба задаваць гэта пытанне Франыку, можна просто гуглянуць, не адзін раз про гэта казалася. Святлана Ціханаўская знаходіцца ўсё ж таки пад аховай дзяржавы Літва, і ахова гэта дзяржаўная дзяржавы Літвы, якая яе суправаджае. Так што нічога тут сакрэтнага няма. Добра, Франак, я ведаю, што часу не шмат. Такое правакацыйнае пытанне. Скажы, ўсё ж таки атрымалася у офіса ўзяць пад кантроль каардынацыйную раду? А ў сэнсе? Ну як у сэнсе? Вот паўсюль же ж казалі, што асноўная зараз мэта ўсіх там гэтых і прызначэнняў спікераў, усяго астатняга, гэта вот каб АПК і офіс узялі каардынацыйную раду пад кантроль свой. Не, я думаю, што каардынацыйная рада самастойная і незалежная. У каардынацыйную раду ўвайшло шмат новых людзей, у тым ліку тыя людзі, якія працавалі ці працуюць у кабінеце. Стася Глінніка працуе ў офісе, ці Геннадзь Манько, які прадстаўнік ва ўкраіне. І таму ёсць такое ўспрыманне, што офіс і кабінет больш уплываюць на каардынацыйную раду. Але ідэя каардынацыйнай рады менавіта ў тым, каб гэта была гарызантальная пляцоўка для ўсіх, і для грамадзянскай супольнасці і палітычных структураў, каб разам выпрацоўваць рашэнне. Святлана Ціханаўская прынцыпова, і мы, здаецца, з вами про это гаварылі, ніякім чынам не агітавала, не ўдзельнічала ў выбарах, і гэта было выключна рашэнне каардынацыйнай рады правядзення гэтых выбараў. Мне здаецца, наадварот, мы максімальна атрымалі дыстанцыю ад гэтых выбараў, і мне здаецца, это было заўважна. Таму тут дакладна
абвінавачванне не па адрасе. Зараз трэба, каб Координацыйная рада стала на ногі, вырашыла вот унутраныя структурныя і статутныя моманты, каб там усе групы і ўсе інтарэсы былі пачутыя, тому што ёсць такая рызыка, што будзе перакос у адзін бок, і гэта адчуваецца, і гэтая крытыка часам справядлівая. Такога не павінна быць, тому што сэнс жа не ў тым, каб была большасць, была меншасць, а сэнс у тым, каб можна было ўсе меркаванні выказаць і знайсці кампраміснае там рашэнне ці пазіцыю, дамовіцца па складаных пытаннях. Я думаю, што гэта нейкі час патрывае, некалькі месяцаў, і тады Координацыйная рада стане на ногі і будзе мацнейшая, лепшая, больш эфектыўная, спадзяюся, будзе адказваць на запыты беларусаў, а не толькі займацца там тэмамі унутрыдэмакратычнага жыцця. Так, Франак, коротко, все ж таки я чуў такое меркаванне, что зараз выказыванне пазіцыі з нагоды вот сітуацыі з тымі ж самымі нумарамі, там іншымі санкцыямі, пад якія трапляюць шараговыя беларусы, калі выказваецца гэта пазіцыя того ж самага офіса ці кабінета у тэлеграм-каналах, ну, можа быть, у каментарах беларускім СМІ, но это одно, это добра, але гэтага мала. Трэба рэзкая афіцыйная рэакцыя, там афіцыйны ліст от офиса там за подпісам Тихановскім у МЗС гэтых краін, у Брюссель, у Страсбург, ва ўсе гэтыя інстытуты, каб вот рэзка поставіць пытанне, там, маўляў, ребята, перестаньте займацца ерундой, аддзяляйте нарэшце все ж таки рэжым і шараговых беларусаў, якія апаненты рэжыму. Вот сапраўды, магчыма гэта, ці гэта палітычна неправільна будзе сябе так паводзіць? Не, усе лісты накіраваныя, усё адпраўлена, пазіцыя выказаная. Это зроблена адразу ж у першыя дні. Вот як выдатна. Добра, што бліжэйшым часам, вось апроч гэтай, чым цікавая, чым адметная гэтая сустрэча у Великабрытаніі, і што бліжэйшым часам чакаць вот у вашай дзейнасці? Ну, самое важное и самое цікавае гэта склад удзельнікаў, тое, што будзе магчымасць перасекчыся і з кіраўніцтвам Арменіі. Прысутная будзе Тихановская таксама з кіраўніцтвам Азербайджану, напрыклад, на адной платформе. Такого раней не здаралася. Я думаю, што вось гэты двухбаковы фармат, калі нефармальна можна пагаварыць, ён часам больш эфектыўны, чым афіцыйныя сустрэчы, перамовы за сталамі, калі толькі дыпламатычная мова. Потому что тады можна пачуць рэальныя там расстаноўку сіл, настрояў, адчуванне людзей, каб нам лепей зразумець, якая зараз будзе палітыка і па нашым рэгіёне, у стаўленні да Расіі і ў падтрымцы Украіны. Бо вельмі моцна залежыць у цэлым, як бы увага да Украіны і падтрымка Украіны да падтрымкі Беларусі, насамрэч. Чым больш увагі Украіны, тым, як правіла, яны большую увагу надаюць і сітуацыю ў Беларусі, як у бяспекавай плоскасці, так і палітычнай. У Брытанія зацікаўленая зараз да вяртання вот у гэтую камунікацыю пастаянную з еўрапейскім звязам, тому што мінулае кіраўніцтва Великабрытаніі выйшла з еўразвязу, і цяперашняе кіраўніцтва працоўнай партыі, яны хочуць інтэграваць, хочуць удзельнічаць у паседжаннях еўразвязу, хочуць неяк аднавіць тыя сувязі, якія былі разарваныя паміж Брюсселем і Лондонам. Таму, магчыма, не будзе ў фокусе ўсходняй Еўропы, канкрэтна на еўрапейскім саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці. Я думаю, што мы павінны прагаварыць вот еўрапейскую будучыню Беларусі. Гэта вельмі моцна свяртае ў павестку еўрапейскую, таму што калі мы гэта не артыкулюем, тады заходнікі задаюцца пытаннем, а чаму мы вам павінны дапамагаць, калі вы сябе не бачыце часткаю нашай супольнасці. Няма лепшага месца, чым EPC, каб гэта абмеркаваць. Ну, а потым мы рыхтуемся, і гэта самая важная падзея, да канферэнцыі Новай Беларусі, якая пройдзе ў Вільні, дзе збяруцца і палітычныя сілы, і грамадскія актары і ініцыятывы. Чакаецца шмат абнаўленняў, прэзентацыяў. Зараз ідзе праца над візіяй платформай на 2025 год, у тым ліку стаўлення да лукашэнкаўскіх выбараў. Запрашаем усіх паўдзельнічаць у канферэнцыі. Як бы пачынаецца новы палітычны сезон гэтай канферэнцыі, і ён будзе гарачы, ён будзе цяжкі, будзе яшчэ больш выпрабаванняў, будзе яшчэ больш складанасцяў і вырашальных і невырашальных пытанняў, але мы працягнем змагацца.
Можа быть анонс невялічкі, так інсайт запуліць, ўсё ж таки анансаваліся кадравыя нейкія там змены, увядзенні, што каго чакаць, і як моцна ўсё ж таки ударыла па дэмсілах сыход Валерыя Кавалеўская? Я думаю, что гэта прерогатыва Святланы Ціхановскай анансаваць усе змены, і яна іх анансуе на канферэнцыі, калі яны будуць прынятыя і ўзгодненыя. А наконт працы дэмакратычных сілаў конкретно міжнародным напрамку, то рэструктурызуемся, рэарганізуемся, праца працягваецца ў тым жа аб'ёме. Я думаю, что на міжнародным напрамку мы там трымаем удар, трымаем планку, трымаем узровень. І ў прысутнасці, і у актыўнасці. Канешне, кожны чалавек важны, асабліва калі гэта асоба публічная. Вось, будзем працягваць новых людзей да працы. Але на 25 год стратэгія, вось тваё асабістае бачанне якую варта было пабраць стратэгію дэмсілам? Для нас, напэўна, такі прыярытэт, які умоўна можна назваць, там, не даць Лукашэнку перагарнуць старонку і замарозіць Беларусь. Бо ягоная зараз задача — гэта замарозіць статус-кво. Тэрор, рэпрэсіі, палітвязні, ён дэ-факта пры ўладзе ў Менску, і з ім пачынаюць зноў лічыцца. Дыктатар, там беларускі Кім Чен Ын. Але трэба мець справы. Сітуацыя бяспекавая, геапалітычныя там выклікі, міграцыйны крызіс, трэба размаўляць. Вот наша задача, каб гэта не адбылося, каб не адбылося вяртанне да бізнес as usual, без вызвалення палітычных вязняў, без пакарання вінаватых за рэпрэсіі. Не можа быць ніякай размовы пра нейкі дыялог. Мы павінны настойваць на тым, што патрабаванні 2020 года яны не выкананыя. Беларусы патрабавалі новых свабодных выбараў, і вось гэтае патрабаванне трэба захаваць. Не даць Лукашэнку зноў легітымізавацца, як ён хоча. Мы бачым, што сам Лукашенко настроены рашуча, менавіта таму ён зрабіў кадравыя перастаноўкі, дастаў людзей з шуфляды для такой праактыўнай міжнароднай палітыкі у тым ліку. Ён не збіраецца памягчаць рэпрэсіі там і вызваляць палітвязняў. Відавочна, гэта можа быць толькі ў фармаце блефа, пакуль што здаецца. Прынамсі, мы не пабачылі ніякіх крокаў, які б гаварылі пра нейкую змену анансаваную. Таму трэба рыхтавацца да такой праактыўнай рэакцыі на выбары, якія ён анансуе, і максімальна яго дэлегітымізаваць. Настойваць на вызваленні палітычных вязняў, не саступаць у гэтым, патрабаваць в першую чаргу тых, хто у цяжкім стане, але ўвогуле вызваленыя павінны быць. А Еўропа сапраўды там палітыкі пачынаюць вагацца і думаць, а можа там паспрабаваць дамовіцца з Лукашэнкам, там перагарнуць старонку, умоўна кажучы? Я думаю, што заўжды ёсць інтарэсы буйнога бізнесу, эканамічныя інтарэсы, таму што Беларусь важная з пункту гледжання транзіту. Буйныя кампаніі працягваюць гандляваць, экспартаваць праз Беларусь у Расею, напрыклад, тавары. Мы бачым, напрыклад, што імпорт з развязу з Беларусі ў развяз, ён упаў, ён практычна, яго няма, ён на мінімальным узроўні гістарычным, але, напрыклад, экспорт з развязу ў Беларусі праз Беларусь тавараў ён павялічваецца. Ясна, што гэта там яны карыстаюцца лазейкамі, якія ёсць у санкцыях, каб гэта рабіць. Ясна, што буйныя карпорацыі будуць заўжды шукаць магчымасць зарабіць. Я думаю, што яны галоўныя лябісты пацяплення адносінаў з рэжымам, так, каб знайсці нейкую агульную мову. Другое, што можа спрацаваць, гэта, канешне, сітуацыя бяспекавая рэгіянальная. Калі пабачыць, што з Лукашэнкам можна вырашыць нейкія пытанні, напрыклад, міграцыйны крызіс. І мы бачым, што Лукашенко нібыта іх скіляе да гэтага. Ён нарошчвае наплыў мігрантаў на мяжу еўрапейскую і пастаянна як бы намякае: а вы са мной пагаварыце, а вы пагаварыце, пазваніце, а вы здыміце санкцыі, і адразу ўсё стане лепш. І я думаю, што это таксама аргумент, які можа спрацаваць у вялікай ступені. Але пакуль што мы не, ён не там, пакуль што ён нашмат у слабейшай пазіцыі, пакуль што ўсімі сваімі крокамі ён паказвае, што
ён ну, не готовы мяняць гэтую палітыку. І я думаю, што і заходнія краіны яны ўжо асэнсавалі, што з Лукашэнкам нельга мець справу, што Лукашенко падмане. Таму ёсць такая рызыка, яна невысокая, вось гэтае вяртанне да бізнеса as usual. Але я думаю, што нам удасца настойваць на сваім і настойваць на патрабаваннях беларусаў 2020 года. Ну і самае галоўнае у тым ліку для шараговых беларусаў гэта тое, каб вы ўсё ж таки здолелі адстаяць тыя іх інтарэсы, якія ў пэўным сэнсе зараз ну троху, так бы мовіць, парушаюцца. Дзякуй вялікі. Першы дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка быў з намі на сувязі. Калі ласка, подписывайтеся на YouTube канал Еврорада, калі гэта для вас бяспечна. Калі небяспечна, просто глядзіце, слухайте і думайте. Падтрымлівайце і не забывайте на тое, што нам неабходная салідарнасць, як правильно сказаў Франак Вячорка. Да сустрэчы. Дзякуй, Франак. Жыве Беларусь. Жыве.